Задаць пытанне юрысту і атрымаць бясплатную кансультацыю можна ў гэты чацвер. 26 студзеня па ўсёй краіне пройдзе рэспубліканскі дзень прафсаюзных прававых прыёмаў. Больш за 100 юрыстаў федэрацыі прафсаюзаў будуць працаваць у рэгіёнах. Яны адкажуць на пытанні грамадзян, звязаных з абаронай сацыяльна-эканамічных інтарэсаў. Атрымаць усю інфармацыю пра вядзенне прыёмаў на Гомельшчыне можна па нумары тэлефона 8 0 232 32 95 альбо на сайте областного объединения профсоюзов.